Дабралюбства. Дабралюбства ды ісыхазм. Слава Ісусу Христу! Прывітанне, сябры! Запрашаю вас сёння на падкаст пра дабралюбства. А перад тым, як вы дазнаецеся, што гэта такое, хачу шчыра падзякаваць усім, хто мяне падтрымлівае на Buy-me-a-coffee. Дзякуй вам вялікі! Гэтая ж перадача паўстала як вольны пераказ уступу айца Язэпа Наўмовіча да першага польскага выдання кнігі «Дабралюбства. Тэксты пра малітву сэрца». І паколькі слова «дабралюбства» ужо некалькі разоў прагучала, то якраз самы час сказаць, што гэта самая вялікая і найбольш вядомая ва ўсходняй хрысціянскай духоўнасці анталогія аскетычных твораў. Яна змяшчае тэксты аўтараў 4-15 стагоддзяў, у асноўным грэцкіх і візантыйскіх. У анталогію ўваходзяць больш за 60 твораў 38 аўтараў. Яна была складзена Нікадзімам Святагорцам і Макарам з Карынфу, ды ўпершыню пабачыла свет у 1782 годзе на грэцкай мове у Венецыі. Грэцкае слова «філакалія» азначае даслоўна «любоў дабра і прыгажосці». Мы ж перакладаем назву гэтай анталогіі на беларускую мову як «дабралюбства». Цікава, што поўная назва анталогіі змяшчае такі выраз «дабралюбства святых цвярозамудрых». Слова «цвярозамудры» паходзіць ад слова «цвярозамудрасць», якое ў сваю чаргу з'яўляецца перакладам грэцкага слова «непсіс». Даслоўна слова «непсіс» перакладаецца як «цвярозасць», а ў аскетычных працах на рускай мове часцей за ўсё ужываецца царкоўна-славянскае слова «трезвение». Відавочна, гаворка не ідзе тут пра цвярозасць выключна ад спіртных напояў, але пра пэўную асаблівую цноту вялебных айцоў. Цвярозасць – гэта стан нястомнай унутранай увагі, спалучанай з адкіданнем усякай думкі, якая стаіць на шляху да паяднання з Богам. Сінонімам слова «непсіс» з'яўляецца вядомае слова «ісыхія» – духоўны супакой, унутранае маўчанне і засяроджанасць. Складальнікі дабралюбства без сумневу хацелі падкрэсліць, што зборнік змяшчае творы аўтараў, якія належаць да асаблівага духоўнага кірунку – ісыхазму. Ісыхазм, як духоўны напрамак, падкрэслівае ролю нястомнай унутранай малітвы, якая вядзе да стану духоўнага супакою і магчымасці ўспрыняць Божы дар – фаворскае святло. Дарагія сябры, я спадзяюся, што змест гэтага падкасту дапаможа вам разабрацца ў тым, што такое дабралюбства, і натхніць вас на самастойнае прачытанне, калі не ўсёй анталогіі, то хаця б некаторых яе тэкстаў. Умоўна можна вылучыць 4 асноўныя этапы, у якія ўзнікалі аскетычныя пісанні дабралюбства. Першы перыяд духоўнасці айцоў пустыні, другі перыяд духоўнасці сінайскай, трэці перыяд духоўнасці студыцкай і чацвёрты перыяд духоўнасці афонскай. Давайце цяпер па чарзе разгледзім паасобныя згаданыя этапы, у якіх паўставалі тэксты нашай анталогіі. Духоўнасць айцоў пустыні.
У вытокаў духоўнасці, якую нам перадае дабралюбства, знаходзіцца вопыт. Менавіта ў пошуках гэтага вопыту, досведу, людзі, па прыкладу Ісуса, сыходзілі ў пустыню, становячыся першымі хрысціянскімі монахамі. Тут, на пустыні, яны хацелі ўсё сваё жыццё прысвяціць малітве і глыбокаму духоўнаму жыццю з Богам. Гэта не былі ўцёкі ад рэчаіснасці светскага жыцця, але перш за ўсё прагненне ўнутранага свету і самоты. Гэтыя людзі прагнулі ачысціць і абудзіць сваё сэрца, каб ласкай Святога Духа яно сталася жыллём самога Бога. Пустыня – гэта не бестурботная хоббіцкая нара, дзе вы адчуваеце сябе ў камфорце і бяспецы, але наадварот, месца ваенных дзеянняў. Менавіта тут, на пустыні, чалавек сустракаецца сам на сам з сабой, пераадольвае розныя спакусы і сумнівы. Менавіта пустыня ў стане адкрыць чалавеку яго сапраўдную сутнасць, тое, кім ён на самой справе з'яўляецца, і паказаць яму новага чалавека, таго, кім ён пакліканы стаць паводле Божай задумы. Менавіта пустыня вучыць чалавека аддзяляць важнае ад другаснага. Тут ён асабліва інтэнсіўна перажывае ўсё тое, што даводзіцца перажываць у жыцці кожнаму чалавеку. Усё гэта робіць духоўнасць айцоў пустыні універсальнай. Яна ёсць правобразам кожнай духоўнасці, яна простая і даступная кожнаму хрысціяніну. У першых двух тамах дабралюбства знаходзяцца творы найбольш ранніх духоўных аўтараў айцоў пустыні. Тых, хто быў звязаны перш за ўсё з Егіптам. Першы тэкст дайшоў да нас пад імем святога Антонія Вялікага, які быў першым егіпецкім пустэльнікам. Далей ідуць працы такіх духоўных пісьменнікаў, як Макарый Вялікі, Ісая Нітрыйскі пустэльнік, Евагрый Пантыйскі, Ян Касьян Рымлянін, Філімон. У падобным духу пісалі аўтары з Малой Азіі, Палесціны і Грэцыі: Марк Падзвіжнік, першы том, Ніл Сінайскі, другі том, Дыядох Фацікійскі, трэці том славянскага дабралюбства. Асаблівае месца сярод гэтых аўтараў займае Евагрый Пантійскі, якога многія сучасныя хрысціянскія аўтары нанова адкрываюць. Гэта Евагрый уводзіць паняцце чыстай малітвы. Чыстая малітва – гэта такая малітва, якая пазбаўлена любых думак і фантазій і вядзе людзей, якія моляцца, да засяроджвання, канцэнтрацыі на Богу і сузірання Бога. Безумоўна, кожны з айцоў пустыні робіць націск на нейкім сваім упадабаным аспекце духоўнага жыцця, аднак жа у многіх рэчах яны аднадушныя. На іх думку, варта ў духоўным жыцці надаваць увагу наступным рэчам. Па-першае, кантроль над думкамі, барацьба з помысламі, унутранымі наказамі. Па-другое, унутранае засяроджванне, увага. Па-трэцяе, ачышчэнне розуму або сэрца, цвярозасць. Па-чацвёртае, вопыт прысутнасці Бога. І па-пятае, нястомная малітва да Ісуса Хрыста. Тут яны звяртаюць увагу на кароткія малітаўкі. Отец Язэп Наумовіч у сваім уступу
Звяртаю ўвагу, што пры ўважлівым аглядзе прац, якія ўвайшлі ў анталогію, можна заўважыць, што рэдактар грэцкага выдання не ставіць сваёй мэтай прадставіць усе аспекты ранняй духоўнай хрысціянскай традыцыі. Так, напрыклад, анталогія не ўтрымлівае вельмі важных для першых стагоддзяў прац грэцкіх аўтараў. Няма тут і каштоўнага трактата Арыгена аб малітве, каментароў Рыгора Нізкага або маральных разважанняў Яна Залатавуснага. Складальнік канцэнтруецца перш за ўсё на аскетычнай традыцыі, звязанай з жыццём на пустыні ды ісыхасцкай духоўнасці. Неапалімая купіна. Другі перыяд – гэта перыяд сінайскіх духоўных аўтараў. Асноўным цэнтрам на Сінаі стаў манастыр, які быў акружаны сценамі яшчэ ў VI стагоддзі пры імператары Юстыніяне. Знаходзіцца ён і па гэты дзень у цэнтры Сінайскага паўвострава, у падножжа Майсеевай гары, гары Сінай. Традыцыя кажа, што менавіта на гэтым месцы Майсей гаварыў з Богам, таемна прысутным у незгаральным кусце. Таму нічога дзіўнага няма ў тым, што першая назва манастыра была незгаральны куст, ці, як можам сказаць па-цыркоўна-славянску, неапалімая купіна. З XI стагоддзя у сувязі з распаўсюджваннем шанавання святой Кацярыны, яе мошчы былі здабытыя манахамі ў сярэдзіне VI стагоддзя, манастыр перайменавалі ў манастыр святой Кацярыны. Ён быў першым вялікім і значным манаскім цэнтрам, які на працягу стагоддзяў аказваў уплыў на хрысціянскі ўсход. Менавіта тут, на Сінаі, адбыўся пераход ад егіпецкай пустыні, гэта значыць ад самотніцкага жыцця, да жыцця ў манаскай супольнасці. Супольнае жыццё, аднак, не перакрэслівае ідэалы самотніцкага жыцця. Наадварот, гэтыя цноты, як узаемная любоў, паслухмянасць і кантроль над думкамі і пачуццямі, цяпер выхоўваліся праз сумеснае жыццё ў манастыры. Да ключавых элементаў сінайскай духоўнасці можна аднесці перш за ўсё пошук духоўнага супакою, ісыхіі. Ісыхія – гэта галоўная ўмова малітвы і прадстаяння перад Богам. Пошук такога стану становіцца асновай манаскага жыцця. Вось такім чынам узнікла новая аскетычная сістэма, якая і далей будзе развівацца на Афоне. Гэта так званы ісыхазм. Сінайскія айцы ісыхазму. Айцом ісыхазма па праве лічыцца Ян Лесвічнік, які стаў пераломнай фігурай у сінайскай духоўнасці. Ён меў досвед жыцця ў манаскай супольнасці, а таксама больш за 50 гадоў правёў на пустыні па-за манастыром. Усім вядомы ягоны твор, які стаў ужо даўно класічным і называецца «Лесвіца». У ёй ён выкладае асноўныя прынцыпы аскезы і духоўнай практыкі. Наступнымі ж айцамі ісыхазму можна лічыць сінайскіх монахаў, якія жылі пазней. Ісіхія Сінайскага ды Філафея Сінайскага. Асноўную ўвагу ў сваіх працах яны звярнулі на цвярозасць, на мір у сэрцы, духоўную барацьбу і нястомную малітву. Ісіхій напісаў трактат аб цвярозасці і малітве, а Філафей – працу
пад назвай «40 раздзелаў аб цвярозасці». Сінайская пабожнасць адрозніваецца асаблівым стаўленнем да Божага імя. І гэта зразумела, калі мы ўзгадаем, што манастыр размешчаны на месцы незгаральнага куста, дзе Господ Бог абвясціў сваё імя Майсею. Сінайскія манахі развіваюць практыку кароткіх малітавак да Ісуса, якія выказваюць веру ў сілу яго імя. Канстанцінопальскі перыяд. Як правіла, духоўныя аўтары належалі да якога-небудзь духоўнага асяроддзя. Такімі асяроддзямі, як я ўжо згадаў, былі егіпецкая пустыня і Сінайскі манастыр. У 7 стагоддзі, калі Егіпет, Палестына і Сірыя былі захоплены арабамі, узрасло значэнне Канстанцінопаля, сучаснага Стамбула, як аазіса духоўнага жыцця на хрысціянскім усходзе. Важную ролю ў развіцці Канстанцінопаля як духоўнага цэнтра адыгралі манастыры, размешчаныя ў самім горадзе, так і ў яго наваколлях. Асаблівае месца сярод манастыроў займаў Студыцкі манастыр. Ён быў заснаваны консулам Студыем у 462 годзе, аднак сваё значэнне ён набывае у 8-9 стагоддзях. Вядомасць Студыцкаму манастыру прыносяць слаўныя аскетычныя аўтары. Сярод іх святы Феадор Студыт, які на пасадзе ігумена праводзіць рэформу манастырскага жыцця. Падчас яго кіравання ў манастыры быў распрацаваны статут, прыняты пасля манахамі Афона ды іншымі манаскімі супольнасцямі. Гэты статут быў названы Студыцкім. Не выпадкова, што 4-й том расійскага дабралюбства змяшчае цалкам і ў поўні творы вялебнага Феадора. Наступным гігантам студыцкай духоўнасці можа быць названы Сімён Новы Багаслоў. Гэты монах лічыцца найвялікшым візантыйскім містыкам. Студыцкім монахам быў таксама і Мікіта Сціфат, вучань і біёграф Сімёна. Іх працы знаходзяцца ў 5-м томе расійскага дабралюбства. Сярод аўтараў дабралюбства, якія па свайму паходжанню былі з Канстанцінопаля, быў таксама Ілля Празбітар, ён жа Егдык. У духу студыйскай духоўнасці пісаў таксама і Пётр Дамаскін, сачыненні якога былі, зрэшты, выключаны з расійскага дабралюбства, хоць у грэцкім выданні яны займаюць адно з ключовых месцаў анталогіі. У адрозненні ад сінайскай духоўнасці, у якой асаблівая ўвага надавалася практыцы, асабістай малітве і аскезе, студыцкая духоўнасць носіць адбітак супольнага богаслужэння. Яно заўсёды заставалася цэнтрам манаскага жыцця. Акрамя гэтага, мы можам казаць пра актыўны ўдзел падзвіжнікаў у такіх свецкіх справах, як перапісванне рукапісаў і ў навуцы. Адносная актыўнасць студыцкіх манахаў у грамадскім жыцці не стала, зрэшты, прычынай падзелу манаскага жыцця на два тыпа – актыўнага і сузіральнага. Вось жа такі падзел адбыўся значна пазней у рыма-каталіцкай царкве. Падсумоўваючы, можна сказаць, што студыцкая духоўнасць працягвае развіваць ісыхазм. Дабралюбства і Афон. Афонскі этап ахоплівае перыяд з 12 па 14 стагоддзя. У гэты час мела месца дзейнасць такіх аўтараў, як Рыгор Палама, Феаліпт Філадельфійскі, Нічыпар Самотнік,
Рыгор Сінаід, Каліст і Ігнат Ксантфопулы. Творы ўсіх гэтых аўтараў уваходзяць у апошні 5-й том расійскага дабралюбства. Жыццё гэтых людзей праходзіла паміж Афонам, Канстанцінопалем і Фесалонікамі у гістарычным кантэксце знікнення Візантыйскай імперыі. Фармальна ж Візантыйская імперыя перастала існаваць у 1453 годзе, калі туркамі быў заняты Канстанцінопаль. Афон, які знаходзіцца на паўвостраве Халдыкіі на поўначы Грэцыі, набывае асаблівае духоўнае значэнне ў канцы 10 стагоддзя. Святы Афанасій Атоніт у 963 годзе заснаваў там першы манастыр, які быў названы Вялікай Лаўрай. Пачынаючы з гэтага часу, Афон пачынае станавіцца цэнтрам манаскага жыцця ў Візантыі. У 11 стагоддзі Афон быў абвешчаны святой гарой, а ў 14 стагоддзі ён ужо налічваў 25 вялікіх манастырскіх комплексаў. Цікавым з'яўляецца той факт, што некаторыя з гэтых манастыроў мелі супольную форму жыцця, у той час як іншыя прытрымліваліся ідэарытмічнай формы жыцця. Ідэарытмічная форма – гэта калі ў манастыры кожны манах жыве асобна і прытрымліваецца свайго ўласнага распарадку дня. У такіх манастырах у манахаў ёсць толькі агульны дах над галавой, а сустракаюцца яны толькі на багаслужбах. Росквіт ісыхазму. Афон працягвае сінайскую духоўную традыцыю. Яскравым прадстаўніком такой духоўнай пераемнасці можна лічыць Рыгора Сінаіта. Ён пераняў ад манахаў на Сінаі традыцыю нястомнай малітвы, а потым, прыйшоўшы на Афон, паклаў пачатак новаму перыяду манаскага жыцця. Менавіта ў гэты час Афон становіцца цэнтрам ісыхазма. Тут асаблівая ўвага надаецца Ісусавай малітве – ісыхіі. Вялікім апалагетам ісыхазму быў вядомы Рыгор Палама. Ён лічыцца самым вялікім візантыйскім багасловам 14 стагоддзя. Рыгор Палама фармулюе тэалагічнае вучэнне пра Божае святло і боскія энергіі. Ён абараняе псіхафізычны метад у малітве. Усё гэта было трэба падзвіжніку, каб паказаць, што існуе магчымасць атрымання містычнага вопыту, існуе магчымасць пазнання трансцэндэнтнага Бога ў яго энергіях. Напрыканцы нашай перадачы варта сказаць, што першае выданне дабралюбства было падрыхтавана якраз на Афоне. Галоўную ролю ў гэтым адыграў вядомы манах Нікадзім Святагорац. Манах жа Паісій Велічкоўскі, які доўгі час жыў на Афоне, пераклаў дабралюбства на царкоўна-славянскую мову. Цікавы таксама той факт, што ў 19 стагоддзі Афонскі манастыр святога Пантелеймона прафінансаваў выданне дабралюбства на расійскай мове у версіі і перакладзе Феафана Затворніка. Дзякуючы гэтым вышэйзгаданым людзям мы, тыя, хто валодае расійскай мовай, маем доступ да вялікай спадчыны раннехрысціянскай і ісіхазскай духоўнасці. І тут мне хочацца выказаць словы надзеі, што ў наш час, калі актуальнасць і значнасць дабралюбства зразумелі па ўсім свеце, у Беларусі таксама знойдуцца людзі,
якія не толькі будуць практыкаваць ісыхазм і Ісусову малітву, але таксама тыя, хто зробіць сучасны пераклад з грэцкай мовы на беларускую гэтай сапраўды вялікай духоўнай анталогіі. Ісіхазм, Ісусова малітва – гэта будучыня каталіцкай царквы, а асабліва уніяцкай царквы. Гэта будучыня нашага народу і нашай краіны. Дзякуй усім, хто даслухаў да канца. Калі ў вас ёсць жаданне і магчымасць, калі вам падабаецца тое, што я раблю, то вы заўсёды можаце пачаставаць мяне кавай праз сервіс Buy Me a Coffee. Спасылка на экране і ў апісанні падкасту. З вами быў я, айцец Андрэй Пуйніч.